Ось як я вмію. Оп! Ой! Знов не отримала. А я казала, я навіть про тебе дражнилку придумала. Якую? Ну, який розумний Лесик, розумней за всіх на світі. Але у лапи що трапляє, наш розумник усе губляє. Правда смішно, а? І нічого смішного. А ось і смішно, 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 смішно. Смішно, А смішно. ти так? Тоді я тебе за вухо. Ау, ау, ти чого? Болюча. А ти не дражнися. А я зараз тобі ось, ось. Привітання, сябри! О, Марго, привітання. Привітання. Долучайся. До чого? До нашої бойки. Ось тобі, ось тобі. Я не хочу набиться. Вунь ви що наробили? Усі речі перескидали. Ми не будем. Не будем прибирать. Чому гэта? Потому что у нас сегодня день непослухмянства. Так, ми страшенно непослухмяные сьогодні. Ага. Вось яно што. Нават ты, Лесик, на цябе гэта не падобна. А мне надокучило весь час прикладним быть. Могу хоть раз подурить? А мне подобается Лесик не слух, так веселей. Ай, Так яно ўсё знов на халаву перавернуць. Тайм-аут. Что? Перапынак кажу. Пачынаецца мультфільм. Вы ж не хочаце яго прапусціць? Ні. Тады хутчэй супакойвайцеся і сядайце глядзець. Ну, добра. Перервемся? Ага. Так, сябры, мне трэба тэрмінова прыдумаць, як змагацца з гэтымі абібокамі. Я хутка, прыглядзьце тут за імі. Ну, все, мультик поглядели. Можно знову дуреть. У нас сегодня день непослухмянства, памятаешь? Памятаю. А, Марго, ты что робишь? Так нічога, просто я так само хочу быць непаслухмянай. Ты? А чым я горшчая? Хіба мне і пасваволіць нельга? Ну, мы так не казали, але не звыкла. Ты чого? У мяне ажно в ушах зазвенело. Не раби так болей. Я з вас прыклад бяру. Буду рабіць усё, што мне хочацца. Марго, отдай, это моя машинка, любимая, а ты нават дозволу не попросила. А на што? У мяне сёння дзень непаслухмянства. Вось возьму і разбяру яе на часткі. І зраблю падстаўку для мабільнага. С моей любимой машинки? А дзе напісана, што яна твая? Твае рэчы вунь на той палічцы ляжаць павінны. А гэта валялася абы дзе. О, яшчэ одна бездаглядзеная лялечка. Не бездоглядная, а моя, Касина. Памыляецеся, грамадзянка. Касіна палічка вунь дзе. Там усе яе рэчы месцяцца. Там іх ніхто не кране. А з гэтай лялькай што ж я з ёю зраблю? О, будзе мне падушкай. Якраз мякенькая. Тое, што трэба. Не, отдай мою ляльку. Не магу. У мяне сёння дзень непаслухмянства. Гэта мы яго прызначылі. Мы і адмяніць можам. Так, ты нам такая зусім не падабаешься, Марго. Чаму? Сваволіш, як хочаш, а мы... А вы? Хіба ўвесь гэты беспарадак я нарабіла? Ну не. Гэта мы загуляліся крыху. Вось і я кажу, загуляліся. Ці ўвесь гэты беспарадак я нарабіла? Ці мне зноў пачаць сваволіць? Не, Марго, не трэба. Мы ўсё прыбяром. Гэтак лепей. А ў тых, у каго ў пакойчыку парадак, цікавы мультфільм. Марго, глядзі. Глядзі, табе падабаецца, як мы прыбраліся? Зараз праверым. А гэта што, пыл? Дзе? Мы ўсё працерлі. Марго, да что с тобой сегодня? Ты такая строгая. Ага. Не жартую я, вы малайцы. Просто я спрабую сябе ў розных ролях. Мяне пасля школы запрасілі ў тэатральны гурток. Ух ты! А мы так само хочем. Возьмешь нас? А вы справіцеся? Не верыш? Ха, Лесик яна не верыць. Тады правер. Ну добра, вось вам заданне. Уявіце сябе героямі любімых п'ес. Цур я рыцарь на белом коне. Не, давай ты будешь принц, а я твоя принцесса. О, принц, мой сябар, прыйди и вызвали мяне. Да не пойду я никуды. Мне гэтыя усі-пусі не цікавыя. Не, я рыцарь на белом коне. А я трохголовый цмок. Ух ты! А я один и без мяча?
Утекаем! Чекай, мой принц, я з тобою. Ну, як сподобалося? Питаєшся. А ти сумнівалася, що ми можемо бути артистами? Ага. Да не сумнівалася я, так криху дражніла. Відомо, пойдемо у театральний гурток разом. Ура! Тільки цур! Усе головні ролі наші. Чому гэта? Тому що ми уже зорки, ведучі Доброранка. Так, нас усе детки і навіть дорослі ведають, правда? О! Чуєш? Ми суперзорки телебачення. Так, я зауважаю, що нехто починає себе дренно відчувати. Хто? Я цудовна, як і належить зорці. Кася, подай зорці ягодну машину. Я ще чого, я і сама зорка. Лепей ти мені подай мою ляльку. Так і є симптоми відавочні. Які симптоми? Марго, ти про що? Пра зорную хваробу. Яна можа вельмі хутка напасці, і потым яе цяжка адолець. Ой, а што рабіць? Трэба загадзя зрабіць прышчэпку ад зорнай хваробы. Балючую? Хутчэй няпростую. Вось вам давядзецца вывучыць усе вершы адгэтуль і дагэтуль. Ніякіх «у», вы ж не хочаце захварэць. Вось і працуйце. Ад зорнай хваробы найлепшая прышчэпка – гэта праца. А вам, сябры, я таксама даю заданне намаляваць, як выглядаў самы першы тэатр. Даю падказку. Яго пабудавалі ў Грэцыі. А падарункі пераможцам будуць? Будуць, вядома, ад нас і часопіс «Рюкзачок». Трэба нагадаць адрасы. Электронны, доброранок.tv@gmail.com. І паштовы 220-114, город Минск, вулица Макаёнка, 9, программа «Доброранок». А вы не спыняйцеся, вучыце вершы, вучыце. Ды вучым мы, вучым. Вучым. Усё, заданне раздала, можна і мультик паглядзець. Ну як поспехи, усё вывучылі? Усё! А калі правер? Правярай. Не трэба. Ну добра, пасля школы, бо зараз усё роўна не паспею. Мне на заняткі бегчы. Фу, будзе час давучыць. Але я за вами зайду. Пойдем разом у театральный гурток. Памятаеце? Памятаем. Мы будем тебе вельмі чакаць. Вяртайся хутчэй. Добра, до сустрэчы, сябры. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы, як заўсёды, убачымся зранку. У нашым Доброранку! Давай, вучы, давай.